Добрый день, шановныя гледачы. Супрацоўнікі філіяла Лунінецкая раённая цэнтральная дзіцячая бібліятэка працягваюць удзел у праекце кожную пятніцу роднае сваё. Прачытаю верш землякам. Як жа добра пасядзець маўкліва, полымя калышуць языкі. Я сегодня самая счастливая, родные мои и земляки. З вами думки у памяти гортаю, слухаю задумливых старых и молчу. Бо и сама ж не знаю, что теперь головное для их. Слухаю вспомины и не только, з ими побывала на войне. На рубель не наракаюць тонкі, доброта з павагаю у цане. Хочуць, каб усё было законна, каб хлусню спіхнуць у небыццё. Разважаюць мудра і спакойна, розумам калышучы жыццё.